Пахвалёны Езус Христус. Добрый дзень, прывітанне ўсім. Пачынаем такі цыкл, звязаны з пазнаваннем Бібліі. І вельмі я ўдзячны і Господу, і тым людзям, которые неяк там натхнілі, справакавалі, каб гэты цыкл, гэты серыя гэтых запісаў выйшла. І гэта не будуць каментары да самой Бібліі, да канкрэтных урыўкаў Святога Пісання. Гэта скарэй такія тэмы, як уводзіны, каб разумець, што такое Біблія, навошта Біблія, як яе чытаць, што гэта за рэсурс, ну і так далей. І першая наша тэма, яна гучыць «Навошта нам Біблія?». Гэта такое фундаментальнае пытанне, таму што калі мы на яго не ўмеем адказаць, і мы не ведаем, навошта нам яна, то само сабой, што ў нас не будзе ніякіх рэсурсаў, такіх духоўных і чалавечых, каб яе пазнаваць, старацца, разбірацца і так далей. Гэта ўсё адно як знакамітая фраза філосафа Ніцшэ, который казаў: «Калі чалавек ведае навошта, ён ведае як». І я бачу, як жа гэтая фраза працуе ў многіх выпадках.